Мы зараз знаходзімся на IGF форуме. Гэта праходзіць у Жэневе ўжо 12 раз. Раней гэта было ў розных гарадах, але не аб гэтым. Тут ідзе нейкае падсумаванне, абгульменне розных ідзей, якія датычацца інтэрнэтаў і іншай херні. І зараз мы былі на сесіі, якая была прысвечана созданию нормаў у інтэрнэце, але, я лічу, што такія нейкія патрабаванні, нормы не патрэбны, бо ёсць нейкія негласныя законы, якія саблюдаюцца большасцю юзераў. І, напрыклад, не ведаю, калі будуць рабіцца нормы, то трэба будзе распільваць для розных суполак і для розных мэтаў і таксама іншай херні. Ну нормально. Не, насамрэч атрымліваецца, што трэба будзе рабіць умовы для соцсетак, дзе будуць дзейнічаць, напрыклад, нормы напісання, нормы абрашэння адзін да аднаго, то бок нейкі звычайны этикет, але моцна зменены. Там для нейкіх форумаў і гэтак далей. Гэту тэму можна развіць і тыкаць яе, і калі, не ведаю, паглядзець, яно ўсё роўна, на мой погляд, не патрэбна. Тыпу, гэта павінна быць Карацей, не патрэбна абмяжоўваць інтэрнэт. Там людзі могуць ствараць штосьці сваё і ўжо гэта абмяжоўваць пры жаданні. Гэта можа абмяжоўвацца, напрыклад, аўтарскім правам. Там, гэта зусім ужо абмяжоўваецца. Да. Гэта ўжо зусім іншая ніша, але, напрыклад, калі абмяжоўванне кантэнта зразумела, то абмяжоўванне дзеяння ў інтэрнэце гэта неяк стрёмна.